прийшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати в дом, розкажи нам знову щось. А знову є історію, бачу за зяєць дів. Для малих бабров і для всіх сябров, будь бабьор, а побіді. Як у казці, калядні казці. Ви бачили сніг? Будуть справжні каляди. Так, але спершу треба здобити ялинку. Чого ви чекаєте? Я тільки що її поставив. Ай, наша бабьорка! Ей, спокійно. Ялинка нікуди не утече. Це найліпша калядна ялинка у світі. Тому я і люблю каляди. Так, можна з'їсти калядне полено. Ви ведаєте, чому ми ямо калядне полено? Сподіваюся, зараз довідаємо. А як же? Я назвав гэтую гісторію «Каляды майстра Бельоні». Сонная прыгажуня першая прачнулася ў тую ноч. Мароз памаляваў брудныя вокны майстэрні дзіўнымі узорамі, якія нагадвалі зоркі. Яна дрыжала і сумна глядзела на снег, які падаў на вуліцы і дахі дамоў. Агонь даўно патух у каміне. Стары лялечны майстар Бельоні ляжаў і дрыжаў у ліхаманцы. Чырвоны каптурок, прачніся! Ты таксама паляры! Уставайце ўсе, наш любы майстар Бельоні вельмі хворы! Вось жа бабуля і воўк, Беласнежка і сем гномаў, жудасны людаед Бальзэбіл, бабёр Бэкі, чырвоны каптурок, начная каралева ды каралеўна Аўрора, магут паляры ды чараўнік Узі сабраліся вакол старога лялечнага майстра. Ён замерзне на смерць, трэба запаліць агонь. Як? У нас няма дроваў? Толькі драўляныя габлюшкі пад варштатам. Што ж нам рабіць? Калі майстар Бельоні памрэ, нам канец. Ён стварыў мяне. Я абавязана яму сваім жыццём. Я дам маю правую руку за яго. У той жа час яна адарвала сваю руку ды паклала яе на габлюшкі ў халодны камін. Ён цягне за мае матускі, дарачы смех і радасць дзецям. Ён узяў стары кавалак дрэва і ператварыў мяне ў каралеўну. Я дам яму маю нагу. Так сказала каралеўна Аўрора, кладучы сваю нагу ў камін. Усе лялькі падыходзілі па чарзе ды нешта давалі. Сасновую галаву, палісандравую нагу, калена з чырвонага дрэва, плячо з вярбы або пары цёмных бліскучых ступняў з арэха. Мая найлепшая частка, спадзяюся, дапаможа. І Пінокіо адкруціў нос. Твой нос занадта малы, скажы нам хлусню. Я тёплая грэнка, я ненавіджу майстра Бельоні і я люблю анчоусы. Нос Пінокіо пачаў расці, пакуль не дасягнуў памераў вялікага каштанавага палена. Ён кінуў яго ў камін. Загарэўся цудоўны агонь, які палаў і трашчаў усю ноч, і гарэў, калі майстар Бельоні прачнуўся раніцай. Яму было нашмат лепш. О, гляньце на гэты снег, у нас будуць белыя каляды, сказаў стары лялечны майстар і дадаў. Хто запаліў гэты агонь? Я думаў, што дровы ў мяне скончыліся. Але калі ён убачыў свае лялькі, скалечаныя, парэзаныя, раскіданыя ў розныя бакі, ён ускрыкнуў ад здзіўлення. Ён убачыў абвугленыя знаёмыя кшталты і зразумеў, што адбылося. Тады ён схапіў сваю надзейную пілу і сякеру. Ідучы па апусцелых заснежаных вуліцах, ён выйшаў з гораду ды заглыбіўся ў лес. Майстар Бельоні вярнуўся дадому, калі сцямнела. Ён паклаў на свой вялізны стол усё дрэва, якое нарубіў ды сабраў. У каміне дагараў нос Пінокіо, а лялькі не крануліся з месца. Увесь калядны вечар жык-жык гудзела піла. Бац-бац, дзяўбло долата, бах-бах, грукатаў малаток. Чык-чык, рэзалі нажніцы. Усю ноч ён мераў ды пілаваў, шліфаваў ды клеіў, састаўляў разам ногі, ступні ды суставы, асцярожна дапасоўваў валасы, вочы і нос. Так адну за адной ён направіў усе лялькі, якія выратавалі яму жыццё. О, нарэшце! Раніцай майстар быў знясілены. Лёгкі пах гарэлага каштану вісеў у паветры. Нават без дроваў агонь гарэў і весела патрэскваў усім на радасць. Майстар Бельоні сядзеў за сталом разам з лялькамі. Яны выглядалі як госці, якія прыйшлі на незабыўны банкет. Але які банкет? Заняты працай ён не паспеў падрыхтаваць калядную вячэру. Чараўніца Узі узнялася, пацягнуўшы за свае матускі. Яна падышла да каміна і дастала стары нос Пінокіо. Вельмі асцярожна паклала спаленае палена на стол і пяшчотна пагладзіла яго сваімі новымі рукамі.
и древо перетворилося у шоколад. Вялизный рулет с теплого солодкого шоколаду, насыченный густым кремом с водором каштанов. Коли яны ели, ляльки віншавалі майстра Бельоні с калядами. Дякую. У гонар гэтай дзіўнай ды цудоўнай ночы мы яму калядное палена, якое мае крыху каштановы смак. Смакота! Люблю смак каштанов! Шоколадом и мноством свежей садовины и шелестом огню! Так, я люблю, калі тепло! Калі все притуляется! Пора спать, наше калядное палена еще не запечанное! Я маль отшиваю яго на смак! Ты ведаешь, як яго рабіць, га? Так, ты ведаешь? А як жа? Я думаю, дзядулі павінны ўсё ведаць. А тым ліку, як пячы пірагі. Бо мы іх так любім. Дзеці, нам трэба больш дроваў. Агонь тухне. Зараз прынясім. Хадзем, Бастер, дапаможаш. Вось мука. Табе трэба яшчэ нешта. Качалка? Не, даражэнькая, ад качалкі ніякай карысці, калі робіш торт. Батюхна, вы просто летуны. Так, хоть я на не совсем сапраўдныя летуны, бо ты не нанесли б снегу с бота у дом. Прынамсі, мы хутка ўсё зрабілі. Так, калі б мы захотели, мы могли б злётаць на месяц. Гэта немагчыма. Магчыма. Злётаць на месяц? Вы не занадта хвалитеся. Не занадта. Гэта нагадала мне одну гісторыю. Так, тата бабёра! Я назваў яе Махут і чатыры злодзеі. Некалі ў далёкім лесе. Но прэч дарогі! Ой, хто гэта быў? Асілак магу. Кожны баіцца яго. Усе абмінаюць здалёк яго дом. Нават дзікія жывёлы баяцца яго. Ён з'ядае цэлую карову за адзін раз. Кажуць, што ён настолькі дужы, што нават можа разламаць гару пополам. На вашым месцы я пайшла горнай сцежкай і абмінула б ягоную хату. Хлопцы, я галодны. Я б цэлую карову з'еў. Гэты асілак добра выглядаў. Мой страўнік бунтуецца. Уначы я пайду туды і ўкраду для нас ежу. Выдатна! Мы захочам піць, таму я пайду да яго ў падвал і выкраду бочку віна. Нам давядзецца ўцякаць. Я пракрадуся ў ягоную канюшню, выкраду каня, пакіну асла. А, я надта закаханы. Я проста застануся тут і буду марыць пра яе. Глядзі на месяц, толькі не выкрадай яго. Ну, я пайшоў. Не спускайце вачэй з кухоннага акна. Чакайце майго сігналу. Калі ўсё добра, я запалю запалку. Все чисто. Можно запаливать. О-о-о. Кого принесло на мою кухню? Коли я его зловлю, я раздавлю его. Это сутишить мой зубный боль. Вот я на что. Это кволый светляк. Святло, гэта сігнал. Я пайшоў, а вы зважайце. Калі ўсё добра, я загукаю, як сава. Ой, не, я нешта зачапіў. Нехта залез у мой падвал. Калі ён трапіць у мае рукі, я размажу яго. Тут нікога няма. Спакойна, дзяўчо. Гэта выразны сігнал. Я пайшоў.
Но, давай, пошла старая кобыла. На гэты раз, калі я его злаўлю, зраблю з яго маленькую плямку. Браты, дапамажыце, дзе вы? Тут, на возе. А я под соломой. Добра, заставайтеся там. Я не магу зварушыць з месца гэтую магутную кабылу. Мы не скрадзем яе. Но, пайшоў асёл. Хутчэй, калі ласка. Хутчэй. Так, паспяшай. Давай, варушы капытамі. Хутчэй, асёл. А вось яны. Хутчэй, асёл. Я раздушу вас, раздавлю. Хутчэй, восьмі! Не, я мушу нешта зрабіць. Раздушу, раздаўлю. Мы не дамо рады. Нам канец. Хутчэй, калі ласка. Што здарылася? Так, што здарылася? Што здарылася? Кто там? Спокойно, это я, ваш брат. Гляньте, какая прыгажосць. Месяц. Так. Ты уратовал наши жизни. Я убачил, у якой бы ситуации. Я забрался на самое высокое древо и украл месяц, каб дапамагчы вам утячы и дать его моей каханой. Конец. Яны были не вельми разумные. Злодеи. Принамсі, яны были крыху... Романтичные. Так. Яны былі рамантыкамі. Калі ў касты ёсць каханне, табе... Гэта заўсёды падабае. Як вы здагадаліся? Вы заўважылі, як браты трымаліся адзін аднаго? Баявыя адношэнні. Сата наш носіць шмат такіх гісторыяў пра запас. Пад сваім вялізным парасонам зноў збярэ ён нас. І на под горой мы навкол яго сядзім. Для малых бабров і для ўсіх сяброў будь бабёр, а павядзі.